Шановне господарство, вітаю! З вами Євген і рубрика «Автоп месяца». Офіційний топ новин і подій Національної баскетбольної асоціації за лютий 2024 года по версии проекта про баскетбол по-белоруску. Ну что, погнали! Прайшоў адзін з самых ціхіх на маёй памяці за апошнія 5 год дэдлайнаў абменаў NBA. Зак Лавін застаўся ў Чикаго, бо траўмаваўся. Леброна ніхто мяняць не збіраецца і сам ён нікуды не ідзе, прынамсі пакуль. Словам, нічога асаблівага не адбылося. А ўсё найбольш цікавае, што здарылася падчас сёлетняга дэдлайна абменаў, вы можаце пабачыць у адным з маіх папярэдніх выпускаў па гэтай спасылцы. Сярэдзіна лютага – традыцыйны час для перапынку ў сезоне на выходныя ўсіх зорак. Гэтая імпрэза – тое, што намінальна павінна быць нейкай падзеяй. Але галоўнай падзеяй сёлетняга All-Stars Weekend зрабіўся інтэрактыўны LED-паркет. І гэты год не нейкае выключэнне. Відовішчнасць, а з ёй і папулярнасць выходных усіх зорак няўмольна зніжаецца па маіх назіраннях як мінімум апошнія дзесяцігоддзі. А больш падрабязна пра тое, чаму ўсё дрэнна з All-Stars Weekend'ам NBA, вы можаце даведацца ў адмысловым выпуску праекта пра баскетбол па-беларуску па гэтай спасылцы. Самы цэнны гулец рэгулярнага чэмпіяната NBA 2023 года і адзін з галоўных прэтэндэнтаў на трафей MVP гэтага сезона Джоэл Эмбід з Філадельфіі праз траўму выбыў на працяглы тэрмін са складу каманды. І па новых правілах лігі з гонкі за MVP. У гульца дыягнаставанае зрушэнне лапіка меніска ў левым калене. Ён ужо перанёс аперацыю. Некаторыя крыніцы кажуць, што ён яшчэ можа павярнуцца да гульні ў гэтым годзе падчас плэй-офф, але на дадзены момант усё вельмі і вельмі незразумела. Гэтая сітуацыя цікавая яшчэ і тым, што навіна пра траўму гульца прыйшла амаль адразу пасля даволі вялікай хвалі нападак на Эмбіда з боку заўзятараў і некаторых СМІ за тое, што ён не жадае альбо нібы пабойваецца вочнага супрацьстаяння з яшчэ адным кандыдатам на MVP гэтага сезона Ніколай Йокічам. І пакуль адны смяюцца з Джаэла таму, што ён апошні раз гуляў супраць Дэнвера, калі на полі быў Йокіч ажно ў 2019 годзе, другія падтрымліваюць мінулагодняга MVP і крытыкуюць СМІ і заўзятараў за агрэсію ці нават саму лігу, за новае правіла, па якому прэтэндэнт на трафей самаму цэннаму гульцу павінен адгуляць як мінімум 65 матчаў за сезон. Які б бок у дадзенай сітуацыі не меў рацыі, Эмбіду гэта, на жаль, ужо ніяк не дапаможа. 8 лютага прайшла афіцыйная цырымонія адкрыцця статуі ў гонар Кобі Брайанта каля дамашняй арэны Лос-Анджелес Лейкерс. 6-метровая статуя легенды Лейкерс у форме з нумарам 8 па задумцы аўтараў рэпрэзентуе першую палову ягонай кар'еры. Поза статуі узятая з гульні Лейкерс супраць Торонто 22 студзеня 2006 года, у якой Кобі набраў 81 ачко, што дагэтуль застаецца другім найлепшым рэзультатам у гісторыі лігі. Па словах удавы Брайанта, ён сам яшчэ пры жыцці выбраў гэтую позу для статуі. Плануецца, што агулам у гонар Кобі каля арэны Лос-Анджелеса будзе ўсталяваныя 3 статуі. Другая будзе прысвечаная іншай палове кар'еры гульца, якую ён правёў пад нумарам 24, а трэцяя – Кобі і яго дачцы Джыяні, якая ў 13-гадовым узросце загінула разам з бацькам, 6 пасажырамі і пілотам у крушэнні верталёта 26 студзеня 2020 года.
У апошнія некалькі год правіла NBA змяніліся настолькі, што тэхнічны фол можна атрымаць нават за перадачу мяча арбітру па ягонай жа просьбе. Не верыце? Вось і Лука Дончич не верыў. 29 points, 13 in the quarter. Oh yeah, that's a little much. Can't do it. No, he's lucky he wasn't thrown out. Truthfully, when you do that to an official like that. Ці гэта арбітры апошнім часам зрабіліся настолькі крыўдлівымі, што пад іх амаль кожны год змяняюць правілы выдачы тэхнароў? Ці гэта сталі ўводзіць настолькі нязграбныя правілы, што гэта разбэшчвае суддзяў? Не ведаю, пытанне занадта філасофскае, з катэгорыі «Што было першым, курыца ці яйка?». І на гэтым всё. З вами быў Яўген і рубрика «Автоп месяца». Чакайце наступнага выпуска, подписывайтеся на соцсеткі праекта пра баскетбол па-беларуску і хай будзе баскетбол!